Гэта выстава «Біблія ў Беларусі», яна прадстаўляе гісторыю Бібліі ад яе нараджэння аж да сённяшняга дня, гісторыю Бібліі, як яна нарадзілася ў старажытныя часы і як яна прыйшла ў Беларусь ад самага старажытнага тураўскага Евангелія праз друкі Францыска Скарыны аж да сённяшняга дня, аж да перакладаў 21 стагоддзя. І гэтая выстава, яна робленая пры падтрымцы беларускага біблійнага таварыства, і яна прадстаўляе гэтую гісторыю Бібліі для того, каб кожны чалавек мог пазнаёміцца з тым, як да нас прыйшло слова. Наколькі я ведаю, гэта у цэлым першая выстава ў Беларусі, которая пастаянна будзе змяняць сваё месцазнаходжанне. Мы будзем ездзіць па розных гарадах і мястэчках у планах ахапіць усю Беларусь, усе раённыя цэнтры. І, наколькі я ведаю, такога яшчэ ніколі не было. Таксама упершыню ў Беларусі будзе прадстаўлены робот Францыска Скарыны і, ў прынцыпе, робот, з якім можна пагаварыць, якому можна задаць пытанні. Францыск, скажыце, калі ласка, вы перакананы ў тым, што калі будзе здаровая душа, то палепшыцца і нашае здароўе? Здоровая душа часто приносит гармонию и спокой, что сприяе и физичному здоровью. Як кажут, у здоровом теле здоровый дух. И гэтая взаимосвязь является ключом до доброты. С удовольствием посетил выставку в Беларуси «Библия», потому что считаю и думаю, что это очень актуально для молодежи, актуально для членов церкви. И, конечно, самому нужно окунуться в эту прекрасную, добрую библейскую атмосферу, чтобы еще раз для себя понять, насколько Библия может влиять не только на личность и внутренность человека, а на целые поколения, на государства и на страны не просто настоящего, мы говорим, и прошлого. Слово, оно фиксуется на папере, на папірусе, на воску, і гэта слова, яно пачынае працаваць. І зараз я запрашаю вас у гісторыю Старога Запавету. Осознание того, что Библия живет вне зависимости от тех условий, которые складываются в нашей истории, даже если это самые сложные времена, самые темные времена. Божье Слово живет, оно действенно, и оно так или иначе все равно пробивается, как росток из сухой земли.